Пришла коляда наперед Рождества. Добрый вечер, щедрый вечер, добрым людям на здоровье. Бачу, бабу коля пече, ножика має, ковбаску крає. Бери, баба, ножа острова, дуриш сало товстого. Ішла каліда, калядуючи, калідай, калядицай, добрая і молодицай, калідай, калядицай, добрая і молодицай, царі господар, калядуючи, калідай, калядицай, добрая і молодицай, калідай, калядицай, добрая і молодицай, решатався наверх ковбаса, калідай, калядицай, добрая і молодицай, калідай, калядицай, добрая і молодицай, бочку пшениці, бочку яриці, калідай, калядицай, добрая і молодицай, калідай, калядицай, добрая і молодицай. Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрий вечір. Ну і сьогодні ми знов з тобою. Добрий вечір. Знов побач. На диванчиках, На диванчиках. на канапках, на канапках. Ай-яй-яй. Ну і у нас є цудовна згода, тому що до нас прийшов театр, ну не весь, зрозуміло. Не увесь. Уже поглядзелі зараз фрагмент спектакля. Спектакль гэта называецца «Ваўкалак». Это прэм'ера гэтага сезона, вельмі цікавы спектакль. Я яшчэ не паспеў. Паспееш. Не так часта ён у афіше, ну пра гэта таксама зараз. Ну так. Давай адразу будзем прадстаўляць уже конечно. наших славутых гасцей. Гэта вядучыя майстры сцэны, усе вядучыя майстры сцэны. Гэта Раіса Грыбовіч, Святлана Жукоўская, Пятро Ламан і не толькі вядучы майстар сцэны ў дадзеным выпадку, а яшчэ і рэжысёр, пастаноўшчык непасрэдна гэтага спектакля «Ваўкалак» Ірына Цішкевіч. Ну і зразумела, што вядучыя майстры сцэны, але ўсе ў народзе, яны ўжо заслужаныя, легендарныя, народныя, усе рэгаліі, ўсё ёсць. Народно-любимые, правильно. Вось, народна-любімыя. Говорите. Ну і, канешне ж, пачнем мы, Ірына, з вас. Пачнем з вас. Ну, давайте паспрабуем. Давайте паспрабуем. Ну, як бы не было банальна, Ірына, але ўсё ж такі, калі ўпершыню ўзнікла гэтая думка увогуле ўзяцца за Баршэўскага? Пачалося ўсё з таго, што мы з Дзеянай Юрченко рабілі вечар, прысвечаны тэатру да 27 сакавіка, і тэмай была казкі для дарослых. Гэта калі было? У мінулым годзе гэта было, і тады я ўзяла удзельнічалі ў гэтым, так? апавяданне пра цмока. І мы зрабілі чытку такую. Вось. І нешта я задумалася пра тое, што мне стала вельмі цікава. І цікава папрацаваць і зрабіць нешта для тэатра. І ў той момант я прапанавала гэта Міхасю Краснабаеву, мастацкаму кіраўніку. Ён пагадзіўся і сказаў: «Рабі». Ну і ўсё, і я пачала рабіць. Рабіла доўга, думала, шукала, вызначалася ўсё ж такі, якое апавяданне я хачу ўзяць, ўсё ж такі, што я хачу сказаць. Я, менавіта Ірына Цішкевіч, пра што паразважаць хачу і гэтак далей. І вось таму «Ваўкалак», таму што мне падалося, што вельмі цікавая тэма помсты, як яна зараджаецца ў чалавеку, што яна з ім вытварае, і які ж трэба прайсці шлях навяртання, каб прыйсці зноў да сябе, да чалавека. Колькі гэты адмежак часу скажем так, ад зачацця до думкі да нараджэння спектакля, колькі ён заняў? Год? Так, каля года. За год. І Баршэўскі, мы не сказалі, што гэта па творах Яна Баршэўская «Шлях сцедзавання», так? Гэта сапраўды сур'ёзны вельмі такі фантазмагарычны твор, які не мае аналагу ў беларускай літаратуры. Да каго, вось, да Міхася Краснабаева, потым да акцёраў, да каго вы звярнуліся адразу? Ух, я зараз каб нікога не пакрыўдзіць. На ролю Марка. Адразу ўжо Ну, я адразу ведала, што гэта будзе Дзіма Каваленко і Пятро Саныч Ламан. Гэта ўжо не было сумневу? Не.
А нам зараз, давайте актори нам розповідуть, напевно, ось Раїса Степановна, Світлана Як Миколаївна. Як ми Як ви опинились у опинилися? спектаклі? Ну, коли що дотичиться мене, перше, що я Ірині задала якое питання, кажу, це не псевдобеларускость, це буде сапраўды нешта глибоке, такое драматичне, каб, ну, як хочеться вернутися до своїх коронів, як кажуть, до нейких витоків і так далі. Я назвала, ні, Раїса Степановна, уверяю вас, мені все сумнівні були, скажу щиро. І яна малайчина, набралася терпіння до нас, і многі питання, які треба було згладити, згладилися, дякувати Богу. І сапраўды цікаво тим, що ведаеце, я хочу сказать, что я познайомилася з Яном Баршчэўскім, дзякуючы Анатолію Миколаевичу Канапельцы. Вы яго цудоўна ведаеце, мой анёл-ахомнік, я лічу. Вось. А потым, разумееце, мы ж яшчэ з Ірынай таксама працавалі і рабілі вось тую працу. Яна падалася Чытанне цікавай. візуальне. Чытанне, але яны былі не чытанне, там і спяванне, там і пластыка, там усё было вельмі таксама сур'ёзна і цікава. Яно зачапіла. І зачапіла тым, што мы ж драматычныя акцёры, разумееце, так хочацца вернуться до того, што мы рабілі сон на кургане, што мы рабілі ў зямлі, тое, што ставіў Віталь Баркоўскі. Ну, яна ж вучаніца, таксама недзе і яго, я думаю, на пачатку свайго такого творчага жыцця. Таму цікава вельмі. І ведаеце, што сапраўды многае адчыняеш у самому сабе, і там нешта адбываецца, як кажуць, можа, некія нават невядома, сакральныя якія рэчы табе адкрываюцца. Бо мы ж усе на зямлі раслі, як кажуць. І нам усё гэта вядома, гэтыя нашыя беларускія, кажуць, і абрадавыя святы, і я гэтым займаюся таксама, і мне і песні беларускія цікавыя, і ўсё. І вось нешта іншае, нешта новае адкрылася. І, канешне, цудоўна, што атрымалася каманда. Вось цудоўна. Гэта без гэтага ніяк у гэтым спектаклі. Таму што можна, як кажуць, аднаму, што ж ты адзін там зробіш. Там няма таго, каб нехта там саліраваў, ці што. Там ёсць тыя, ну, на каго, як кажуць, як на тыя стаўпы апіраецца гэта драматургія і гэты наш спектакль. Але цудоўна, што каманда нарадзілася, і мы ў адной звязцы ўсе там. І гэта цікава, і цікава тое, што, як кажуць, некім на генетычным кодзе нешта там адбываецца, нешта з падкоркі вылазіць само па сабе. І яно табе душу так раздзірае. Там нельга з холодным носом працаваць. Там трэба неяк так... Цікаво, не з холодным носом. З холодным не з носом холодным серцем, а з холодным носом. Не, ну это моя такая приказка. Але ну, серце може больш не з холодным серцем. Таму што, ну, трэба, каб тая волна, якая у нас нарадзілася, нашых пачуццяў, нашых перажыванняў, каб яна пераскочыла цераз нейкі бардзюр такі і ў глядацкую залу трапіла. Яна трапляе, гэта камерная сцэна. Там падмануць ніяк нельга. І мне падабаецца, што Ірына, ну, ёй можна было даверыцца, што яна той, ну, некі матэрыял наш карэкцыю робіць, ці больш падачы якой, ці менш, і прыслухоўваешся, і потым разумееш, што рэжысёр збоку, ён больш ведае, ён больш знае, пра што ён хацеў гэты спектакль ставіць, і трэба даверыцца абавязкова. Так што дзякуй вялікі Ірыне, я спадзяюся, мы яшчэ недзе сутыкнемся якой-небудзь такой цікавай працы. Абавязкова, так? А ось Святлана як трапіла ў каманду? Все вельмі проста. Ірина подійшла до мене і сказала: Світлана Миколаївна, ви мені потрібні. Я сказала: у чим? Гэта Вона мені слова былі розказала: таксама, от у це чим, приємно. про що. І я одразу сказала: я згодна. І я не шкадую, тому що гэта і про мяне спектакль, гэта і про моїх бацькоў, і про моїх дзядоў, і про нашу радзіму. І гэта так усё на нейкім такім узнёслым узроўні, што я заўсёды люблю больш такі матэрыял, не бытавы, для мяне ён больш па сэрцу. І таму я сказала, канешне, Ірыначка, канешне, все, што ад мяне залежыць, все, што я змагу, як говорится, все сэрца, сваю душу, мае напрацоўкі жыццёвыя, таму што без гэтага немагчыма у гэтым спектаклі. І пагадзілася, канешне, і вельмі ёй удзячна за гэта. І Пятро Александрович таксама, я думаю, скажа, калі ўжо Ірына адразу сказала, што не было сумневаў, хто будзе на Я ролі яшчэ одну Марка. ставачку, прабачце, вот мне спадабалася, що Света нагадала про те, що Ірина так цікаво, тактовно заінтригаваць могла, что вы мне будете патрэбны, Раиса Степановна. Я думаю, боже мой, это, спадзяюся, не той момент, калі некалі было такое жаданне нешта рабіць, і мне казалі: чакай, чакай, збірай, нарошчвай. Я 4 гады нарошчвала, і так не адбылося. Думаю, господи, уже гады ляцяць. Ну, так што дзякуй за тую тактоўнасць у адносінах да ўсіх нас, і што, калі чалавек гаворыць нешта і трымае сваё слово, гэта цудоўна. Так. Пятро Александрович, Петр Олександрович,
Ну, Як ви трапілі? Розкажіть, мені Як ён цікаво. трапіў сабе без усяляка. Ну, покликала Ирина до себя в кабинет и показала, Ой, что Там она всё хочет. серьезно. Она вот была такая, она дала вариант у перакладзе Баршчэўскага, и вот поглядзіце самі, что як. Я почитал, зразумеў, что у перакладзе не ўсё так, як у Баршчэўскага, тому что писано по-польску. И я попросил вариант оригинала. Почитал там. И у мяне вот больше, ну, чамусьці выклікала большую, так сказать, вот цікавасць. Вот калі б я гэта рабіў, я б зрабіў плачку. Вот, якая больш мне адпавядае. Але Тым больш, яна што плачка вырашыла... там праз некалькі апавяданняў Да, праходзіць, да. праз увесь твор. Так. А яна вырашыла ваўкалака. І тут мяне вот што ўразіла у час працы над гэтым спектаклем. Я думала, як яна выкруціцца. Я разумею, калі былі чытанні, то мы там нічога не рабілі. Мы просто разабралі апавяданне на кавалачкі і кожны, але мы чыталі і чыталі апавяданне. А тут трэба ставіць спектакль. Павінна быць драматургія. Яе трэба стварыць. Я думаю, а якім чынам яна зможа гэта стварыць? І ў прынцыпе, калі разабрацца, то ад гэтай легенды, ад гэтага ваўкалака тэкстава засталося ўсяго нічога. І тое, што зрабіла яна у тэатры, як у Баколаса, не рабіў ніхто і ніколі. Такога за гісторыю тэатра не было. Драматургія ствараецца песняю, аўтэнтычнаю песняю, песню, які збіраў Кірчук, які выконаў, і зрабіла геніяльную штуку, запрасіла яго да нас, і ён паказаў, што гэта такое, які гэта пласт, і там сапраўды атрымліваецца вось што мы валодаем такім скарбам і абсалютна пра яго нічога не ведаем. А тут вот открывается вот гэтая штука у час дзеяння, у час спектакля. Драматургія ствараецца мелодыкай песні, ствараецца замовамі, ствараецца пажаданнямі. І гэта уздзейнічае на гледача вот сапраўды на тым падсвядомым узроўні, выцягвае тую, вот, пра што Святлана гаварыла, глыбінную, генетычную памяць. Таму што, разумееце, тут ёсць такая цікавая штука. Я калі сутыкнуўся, значыць, што такое беларуская мова. А вельмі проста. Все эзотэрычныя кнігі, я ўжо гаварыў аднойчы, якія напісаны на санскрыце, аюрведа, рыгведа, это амаль палова беларускіх слоў. Я думаю, а як это так? А не, ну як? І вось гэта, то есть, пра што Кірчук сказаў, што гэта, вот, беларускі фальклор, это вельмі зашифраваная, і яе трэба проста адчуваць. Інфармацыя, якая ідзе да нас сюды, да нас прыйшла праз тысячагоддзі. Мова беларуская, калі аналізаваць, мова сама сябе тлумачыць, то ёй, ну, як мінімум 5000 гадоў гучала наша мова так, як гучыць зараз. Базавая лексіка, ва ўсякім разе. Пачынаючы там радаваніца, раніца, радасць. Радасць. Што Бог дасць, то і радасць. І вот Ірына змагла гэта зрабіць, і вот людзі, якія былі, якім я давяраю, яны сказалі, што, говорыць, это настолькі ўражвае, настолькі прымушае задумацца над, ну, чапляе нешта тое, што, так сказаць, у гэтым жыцці, ну, вот, няма такого, каб цябе так зачапіла. Тое, што вот Ірына зрабіла сваім
спектаклем. Разумеете, справа в том, что не я зрабіла одна. Я разумею. Я Мы все разом. прапанавала вам. І тое, як вы адгукнуліся, тое, як вы ішлі на гэта, тое, што вы прапаноўвалі са свайго боку. Конечно, Ірина казала, вось пакуль мы размаўлялі, што гэта была Камандная камандная работа, работа, конечно. абсолютно. Конечно, тут І мастак, і хореограф, і вы, Ну, Петро артысты. Александрович, атрымліваецца, як вы думалі, як яна выкруціцца, што гэта, дзяўчына малада, выкруцілася, так? Выкруцілася, і атрымалася шокоўна. Выкруцілася. І тут я яшчэ просто, так сказать, вот про Ірину пачаў расказваць, захапіўся. Але там яшчэ што працуе? Пластыка. Пластика, створаная з імі, значить, Діана Юрченка і Іриною. Яны ў тандеме працавалі. І от мне уразила, значить, фраза рэжысёрская. Вот мы сядзім усёй камандай, і яна гаворыць, што вот гэтую сцэну нейкім містычным чынам трэба зрабіць вось так. З гэтага атрымалася вось гэта. І вот у выніку, значит, нейкім містычным чынам Ірына Цішкевіч з легенды, з гэтага апавядання зрабіла спектакль. Гэта такі падыход, як у сучаснай харэаграфіі. Пакажы-ка мне вось гэта, а як ты гэта пакажаш, я не ведаю. Паказвай. Такі А ще можна- Гэта супраца з Діанай Юрченко, я так разумею. А можно еще Конечно. додать такое, Конечно, что Светлана вот Николаевна. мои отчувания в том сенсе, что многие сцены, моменты нараджались Тут, і зараз і тут. зараз і тут. І Може, Ірина на завтра приймала, эта сцена конечно. перераблялася, але вже основа робилася, ми самі усі разом Адчувалі адчувалі, нешта, нараджалі. адчувалі. А ще мне падабаецца, гэта ёсць, і было такое у Анатолія Васильева, мы ведаем у Москве, он такое распрацоўваў, што мы мало того перад кожным спектаклем там распеўкі і практыкаванні робім на адчуванне друг друга. Один одного, разумеете? Мы заплющивали вочы, стояли у крузе, заплющивали вочы, за руки трымаліся. Настрой насколькі бралі мы патрэбны. мычалі, маўчалі, а потым яна ставіла нас у розных кутках, і думаешь, дзе хто стаіць, каб не бачылі. Мы заплющвалі вочы і адчувалі, находзілі адзін аднаго. На ўзроўні... Не то, что один одного, Як а там? быў один чалавек, які як бы думкай зваў усіх да думкай сябе. зваў. І вібрацыі І мы нейкія павінны- свае Ніхто не ведаў, энергетычныя. хто Што гэта? Я вызначала чалавека, Да. які павінен пазваць да сябе. так. Не, ну Як гэта цікава- немагчыма. Ну, Магчыма, яны Немагчыма. ішлі до таго Ваня чалавека. скептычна, заўжды ўсё І самае нормально. цікавае было, што Мы в сабе открывали такие у магчымасці. один момент я прызначила Я Уляну веру, Цясову, всё а яна нормально, прийшла всё со ёсць. своей дочкой. Вось, і значиться, усей, все, Ульяна почала гэта Да, я рабіць, пачала, яна да, неяк пачала момент вось, цікавий. зваць усіх да сябе. І яны пачалі рухацца, і рухаюцца да Ульяны, усе ідуць. Раптам бац, дачушка прабегла, гляжу, І ми Петро поміняли Саныч, свій смерка вектор. пайшла за дачкой. І я за ёй Што пайшла гэта? Яны так настроіліся само. на нейкую энергетыку. На што яны настроіліся? Што калі прабегла дзіцё, яны збіліся і Одна пайшлі за энергетика, дзіцём. маці і дзіця, так? То есть Это усё- вельмі цікаво. да, усё Ірина, ваш наше- спектакль «Экстрасенсы». Ну, Є своє. Вы разумеете, что наше жыццё, наше всё на энергетике. Я вот сижу тут, я подумаю про человека, який далеко-далеко от мяне. И ён мне потом телефонує, говорит, Света, ты про меня зараз думала, правда? Я кажу, да, правда, правда. І ну ж так, як бывае в житті, все на Світлана энергетике. Миколаївна, подумайте, коли ласка про Івана, там, ну, где-нибудь, о 7 годині раніці. Ён прочинається, ён древно прочинається, це Ну, що? Я його буду будити. Тяжко починається, подумайте, коли ласка. Кабуш у мяне гарэлі, так? Вось гэта. Так, Я думаў, хто? я вось хацеў яшчэ удакладніць пра супрацу з Іваном Івановичем Кіршуком, Ой, тому що, суд. розумієте, Іван Іванович завжди каже, да його часто звертаються, так, а що навчіться співати як ви. І він каже, да, легко, 30 год і будеш співати як я. Ось, у Івана Івановича все просто. Гэта ж ваша була задума Івана Івановича спросити. Ой, ну почала. І я так розумію, давня уже. Давні. Я з ним зустрілася, потелефонувала спочатку, потім зустрілася на справі на фестивалі. Ми з ним порозмовляли, і я увогуле хотіла його запросити як композитора менавіта з гуртом Троїця. Але потім адбылося тое, што перанос атрымаўся пастаноўкі, яна была павінна рабіцца вясной. Потым, ну, нешта атрымалася, перанеслі на 8. А ў іх юбілей. Свае планы. Так. 20 за год. Так. І я йому телефоную, і він каже, ні я.
мы будем заняты, и я тогда, и он сказал, берите, что хочете, робите, что Ну, хочете. дякую Богу, що Ну, не вот. однові приїхав, правда? І Це я кажу, було ці цікаво. можна тоді буде запросити вас, щоб ви приїхали, щоб ви просто нам розказали про пісні, якийсь там майстер-клас для нас зробили, для артистів, тому що вони вас усі поважають, тим більше ви ці пісні збирали, ви про їх ведаєте шмат. І ось 2 дні ми працювали, і це на самой справі, ну, класна было, вельмі класна, вельмі моцна. Ён мне вельмі спадабалася, што некаторыя песні мы было попаданне, так сказаць, тое, што ён пра іх расказвае, тое, што мы мелі на ўвазе. Дзесьці не зусім, але ён дапамог нам заспяваць іх яшчэ больш драматычна, не проста ноты, а ўсё ж такі ось уключыў нейкую. Ну, з разуменнем. Так. З разуменнем будзе гэта. З разуменнем гісторыі гэтай Вось, песні, якія збіралі І ўвогуле гісторыі у сваёй. наших вёсках. Ён вообще такі чалавек кранальны, што, прабачце, нават плакалі пры сустрэчы з ім тыя, хто і калі колькі год у тэатры працую, не бачыла, каб яны плакалі, вось сядзіць чалавек побач. Я таксама, ён мне падпісвае Ну, потому што кладзець, гэта ж дыск, радасць. а ў мяне слёзы градам цякуць. А он, чаго ты плачаш? Я говорю, не знаете, што мне спадабалася? Он такі скромны. Чаго ты плачаш? Я говорю, вы такая глыба. А он говорит, Святлана, поверьте, у нас на Беларусі столькі цудоўных такіх людзей, і лепш, чым я. І я зразумела, што гэты чалавек, гэта яшчэ... Вы разумееце, калі чалавек так гаворыць пра сябе? Сціплый А потым ён не гаварыў, спявайце вот так і так. Ён гаворыць, у вас у кожнага за сваё жыццё ўжо свая манера выканання. Ён толькі нам падказваў нейкія глыбінныя моманты, і мы слухалі, як ён гэта робіць. Ён так з сабой прастору забірае, Усю. калі гаворыць, спявае. Мы сядзелі, вы не разумееце, мы яго так полюбілі, но мне здаецца, што мы яму таксама спадабаліся, таму што мы на самой справе, мы былі такі, якія мы ёсць. Шчырыя, адкрытыя з ім А таксама. ён такая пабачыў сам спектакль ці У яшчэ? нядзелю Пакуль- прыедзе. Пакуль не. А, во, Пакуль не. А вы не ведалі. як не ведалі. Ведалі, што будзем працаваць Там яшчэ 16 ёсць правильно? Не, Што то ён што прыедзе? Кірчук прыедзе, не я говорила. таямніцу У гэтую нядзелю- у гэтую нядзелю Зноў Я будзе говорю. магчымасць паплакаць. Слухайце, Ну за што можа, вы ён уже будзе плакаць ад нас, можа, Не, ён ад нас будзе плакаць. глядзіце, якая штука. Рэч у тым, што ну вот спачатку мы запіс слухалі ягоныя песні ў запісе. Гэта адно. А жыццё А другое. калі з'явіўся жывы чалавек і значыць, это яшчэ калі Ірына паклікала мяне і мы размаўлялі, яна просто дала, вот глядзі, што гэта за песня. І я зразумеў, лейтматыву нашага спектакля. Тры янгелы. Да, тры янгелы. Цудоўна. Вот. Боже, як І вось гэтая песня, яна, от варта нават толькі падумаць пра яе, а ўжо яна нараджае эмоцыю. Настолькі нешта такое глыбіннае яна чапляе. І Іванович расказаў, што я спытаў, а што гэта? Гаворыць, а гэта вялізная балада. Яна вельмі вялікая, сапраўды. Это баладная песня. Петр Александрович, може зараз, може, наскільки заспівав? А відчуваю. давайте, крышачку. не, давайте Не, зараз не, так. цяжка. Можна. Не, давайте зараз спачатку паглядзім яшчэ адзін фрагмент са Цудоўна, спектакля, а цудоўна. потым вернемся і да гэтай песні таксама.
А вось мы паглядзелі яшчэ адзін фрагмент са спектакля «Ваўкалак» і нагадваем, што сёння ў нашай студыі акцёр Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа. І размаўляем сёння пра спектакль «Ваўкалак». Зноў-такі па творы Яны Баршэўскага, апавяданне «Ваўкалак», «Шляхціц завальня». Мы пачалі размову пра вось гэтую, я лічу, што гэта адна з самых складаных і сур'ёзных песень «Тры янгалы». І так, калі ўпершыню пачуў увогуле і ў выкананні Кірчука, то гэта быў такі катарсіс, сапраўды. Пятро Александрович, складана было спяваць яе вам? І вось, спектакль жа гэта ж не адзін раз. І кожны раз трэба яе пражыць. А яна вымагае вельмі вялікіх пачуццяў і эмоцый. У мяне была такая штука, што якраз мне патрэбна было нейкія высілкі для таго, каб тую эмоцыю, якая, так сказать, узнікае, прывесці да нармальнага стану, таму што эмоцыя проста захлёствала, настолькі глыбока ўздзейнічае. Мне было вельмі складана утаймаваць яе. І калі, а я разумею, што, так сказать, кожная рэпетыцыя это паўтор, і любы паўтор, ён, так сказать, у нейкай ступені, значыць, утаймоўваў гэтую эмоцыю і пераводзіў яе, таму што калі ёй даць волю, то это будзе ўжо, так сказать, паталогія. А калі, каб гэта было, так сказать, прадметам мастацтва. І гэта ўдалося, і у прынцыпе тады увогуле аказваецца, спяваючы эту песню, нічога рабіць і граць не трэба. А глядач, ён вельмі такі гад. Ён жа яму цікава назіраць не за тым, што ты граеш, а цікава назіраць, што ты там хаваеш, што ты схаваў, вот гэта. І калі ў цябе, так сказаць, ёсць гэты стан, калі ты хаваеш вот тое, ты не хочаш гэта паказаць, а гэта якраз, так сказаць, і чапляе гледача. А вось, прабачце, гэта паразуменне, што спектакль будзе не на вялікай сцэне, так, а на маленькай прыйшло на эксперыментальнай, прабачце. Прыйшло пасля таго, як вось з'явіўся Кірчук, з'явіліся ўсе гэтыя песні, ці адразу было зразумела, што гэта будзе так, да? Адразу, таму што вось хацелася менавіта, каб, больш камерная? Камерна, конечно. Каб буйны план будзе Да, другое існаванне артыста, вялікая сцэна. І настолькі глядач блізка, што вось ён чалавек, вось я бачу яго вочы і папробуй ты скусі хоць што-небудзь. Нельга? На вялікай сцэне можна схавацца за музыку, за пластику, за танцы, за кулісы, за дэкарацыю. А на камернай сцэне, выбачайце, ты голы і ўсё. Ты паспрабуй сфальшывіць, сам адчуеш. Таму што такое акцёр? Акцёр это, так сказать, такі кандэнсатар энергіі. Ён кандэнсуе энергію гледача у сабе і тут жа перакачвае назад. І вось гэты працэс ідзе ўвесь спектакль, і менавіта таму тэатр жыў, жыве і будзе жыць. Таму што то кіно заб'е тэатр, то тэлевізія заб'е тэатр, а зараз яшчэ адзін тренд. Інтэрнэт заб'е тэатр, а вот нічога падобнага. Ні тэлевізія, ні кіно, ні тэатр, ні табе. Вось гэтая энергетычная перакачка, энергаабмен, які адбываецца тут і зараз. Вы зараз сказалі про тое, што акцёр голы, але гэта так, голы ў двукосе, канешне, потому што на афіше я пабачу 16+, і думаю, как бы там чаго. Мы хацелі. Я нават ведаю, у якой сцэне. Эратычная сцэна. Яна хацела спачатку ўсіх нас Я прамыць. хацела ўсіх. Дякую, Яны ж потым попросили, начали нас мне треба прикрывать расказваць, што у мяне тут вось коленка не так, не коленка, ж таки показала. Іван Іванович даехаў, а Ірына, напэўна, кагосьці яшчэ запрашала, каб можна было ўсіх і галіць, але не даехаў. Спецыялісты. Было б ужо і так.
Не, ну крышечку оголили там моладзь усё ж таки. А мне ну. сподобалось, что все ж таки прикрыто, все у нас это прикрыто. И я хочу сказать, что подячить и Карымовой и Юлі за костюмы и за вырашэнне ўсяго спектакля. Я не ведаю, мне здаецца, што зоркі сышліся, як это сказаць. Уся каманда, разумееш, уся каманда. І Роман дапамагаў баярынцаў таксама в этой працы. Вы разумееце, калі пабачыла гэтыя вілы, Роман граблі, прабачце мне, калі ласка, граблі на рэпетыцыях, калі пабачыла, вы не разумееце, это мои рукі не хопіць паказаць. Так ён сказаў, што гэта яшчэ не тыя самыя вялікія, якія былі і цягалі нашыя беларусы. Ён ужо скрамней узяў. Ну, калі гэтыя граблі я пабачыла, у мяне зноў это, я плаксівая стала. Мне пашлі слёзы. І зноў голас Кірчука, чаго ты равеш? Аднаго вспомніла бабулю, дзядулю, сябе маленькай, і думаю, боже, як усё цудоўна. Я была маленькая, граблі такі ўжо вялікія Вы былі. разумееце, вы прыйдзеце на гэты спектакль, вы просто сядзеце ў залу, і вы адчуеце гэту ўсю атмасферу, адчуеце, ужо пабачыўся, што там Як ляжыць. арганізавана гэта прастора. Гэта прастора арганізавана. Но ўжо ад нас залежыць, як уже мы арганізуем гэтую прастору далей. Тут, до речі, от якраз говорячи про афармленне і знову ж про режисуру, ёсць такі вельмі цікавий факт. От там у Баршчэўскага волат, які скидвае галоўнага героя ў магілу. Вот ты выкопай мертвяка, это будет тело твое, и ты у ім будешь жить, пакуль не сжывеш свае грахи, свою карму. И пихай яго туды, волат. Я думаю, а гэта яким чынам? А гэта што гэта такое будзе? І ў прынцыпе гэта адбылося так. Юра Цвірка, ну ён у нас увогуле, так сказаць, чалавек вельмі габарытны, но ён росту невысокага, і думаю, ну які волат. А вось гэтыя граблі, ды яшчэ пластыка, ды яшчэ рэжысёр, на пачатку быў жывы чалавек, жывы чалавечы голас, а рэжысёр зрабіў фокус, што гэты голас запісаны, ды запісаны праз рэвербер і ствараецца. А там у нас адзежа сцэны чорная, але яна празрыстая, мяне не бачна, а я бачу ўсё, што адбываецца на сцэне. І я гляджу, і раптам Юрась Цвірка вырастае у гэтага волата. І гэта такая жахлівая сіла. Ой, выбачайце, яшчэ одна такая штука. Як бы нереальная прастора. Абсолютно нереальная. То есть гэтая нереальная простора становится вот этой театральной реальностью. Вот чым рэжысёр стварае вось гэтую драматургію, гэты вобраз. Са звычайнага чалавека робіцца волат. І гэта ўздзейнічае. Ну вось, Ірына адразу на пачатку казала, што тэма помсты. Гэта вельмі такая цяжкая, складаная тэма помсты. Але заўсёды актуальная. Колькі мы жывем і колькі будзем жыць. І вось на працягу ўсяго спектакля, я выбачайце, толькі запіс пакуль глядзеў, але там гэта таксама адчуваецца. І вось асноўная думка, потым ужо гучыць у Петра Александровича, у вашых герояў. У Марка, што ты сам зрабіў сябе ваўкалакам. У Баршчэўскага гэтага не гучыць, але тут вы выдалі, і гэта было вельмі прыгожа. А помста, вось, Ірына, вас непасрэдна гэтая тэма зацікавіла у Баршчэўскага, што гэта помста, гэта складаная тэма. Ну, яна мяне, па-першае, у самой сябе зацікавіла. Таму што яна чапляе кожнага. Канешне. І хто будзе казаць, што ніколі не было такога. Хаця б у думках, калі не помсціў. Конечно, было и во мне, и у вас, и во ўсіх ёсць гэта. Большай ці меншай ступені, як мы з гэтым змагаемся, гэта ўжо вырашае кожны. І вось мне было цікава і за сабой паназіраць, і як я стараюся не стаць зверам, ваўкалакам. І якраз гэты матэрыял, праз які можна было прасачыць гэта і правесці гледача. Зрабіць і ў сабе. Так, канешне.
Там таксама была трансфармацыю. даволі такі цікавы эпізод у творы. Калі памятаеце, толькі яшчэ абвесцілі, што Алёна выходзіць так замуж за гэтага багацея-багача, і суседзі і аднавяскоўцы кпілі з Марка і смяяліся з яго горада. Бо гэта шмат дзе ў нашым фальклоры сустракаецца, калі не спачуваюць. Жорстка адносяцца. Так, вось мне цікава, вось ваша думка, гэта такая адметная рыса беларускага фальклора. Вось гэты смех, гэта як здзек, ці гэта нейкі спосаб лікавання? Не, мне здаецца, Там што шмат чаго намешана, ёсць мне такая думаецца. штука. Это Неадназначна. чыста такая беларуская народная мудрасць. Сячы дрэва па сабе. А калі ты лезеш туды, куды табе не трэба лезть, калі ты хочаш таго, што ў прынцыпе, так сказаць, там жа ёсць пра што, вот гэтая радавая штука, што нельга пераскочыць з аднаго, так сказаць, з плебса да князя. Чаму ж это з князя ў грязь згразіў князі. Вот. І да гэтага людзі заўсёды ставяцца вельмі адмоўна. Не па сабе дрэва сячэш. Таму што бацькі багатыры, і ў прынцыпе, як на маю думку, так это вот зараз это вельмі, для мяне это вельмі сучасна. Сучасна, вядома. Калі, выбачайце, так сказаць, калі ты, як говорят, лапаць з вёскі і прыехаў і хочаш там, так сказаць, ажаніцца з дачкой, у якой бацька долларавы мільянер, А може, у кого атрымаецца, трэба марыць. марыць можна. Ну, бачыце, якія розныя думкі тут? Нет, Жанчыны трэба марыць. Я яшчэ А Петро хочу- Александрович, Так, Я не хочу па сабе. у гэту размову яшчэ, кажуць, увязацца, што мне думаецца, што, ну, гэта мы адзін пласт адкрылі, а яно не так адназначна, і мне думаецца, і задумлялася не так. Конечно. Нехта вось так, да, ну, о, атрымаў, ха-ха, бач, куды ты палез. А нехта спачувае, ды так, да праз душу прапускае, што, миленький ты мой, боже ж мой, ну як же ж так, от жыццё зламалася. Я І спачуваю. хребет гэты... Вот я І мы для спачуваю, сябе так кожны вызначае там у спектаклі. Ці мы за, ці мы супроць. Недзе і хахатнулі, недзе што, але ж потым спыняеш тое сваю, тую нейкую жорсткасць, і там што. Ну, ну і Розумієте? потім, що воно ж одна другое чапляє. Да, Ірочка, пробач, калі ласка, як адбываецца ў жыцці, пробачце, што як толькі дзесьці нараджаецца, і это шчасце, вот скажем так, ну, любяць людзі адзін аднаго. Ну, порадуйцеся вызову. Так нет же ж. У тебе яго нема, так і трэба і гэта разваліць. Разумееце? Вот ёсць такі момант. А калі не разваліць, то Хотя б- гіперзацікаўленасць Зацікаўленасць. А што проявляется. Было А ці не что было? это у вас? А что ці адбылося? это? Мы калі рэпеціравалі, якраз про гэта і гаварылі. А что это? Вы сёння сябравалі зранку? А колькі раз? Цікавасць, да, цікавасць. А якое тебе дело? Народная песня. У гародзе верба расла. Ну так. А чым заканчваецца? Разлучили злыя людзі. Кахаліся, разраілі, рассудзілі, каб мы ў пары не хадзілі. Але все ж таки я яшчэ стаю на тым, што калі сапраўднае каханне, калі вот яно такое чыстае, светлае, то ўсе людзі нават побач мяняюцца прастояй. Таму што неяк душа все ж таки мягчэе у людзей. Калі гэтае сапраўднае, то стрэлы тыя іх не кранаюць, калі ён сапраўднае тое каханне. Но рэч у тым яшчэ Чыстае. адзін фокус, што ўсё-таки это вот 20-е стагоддзе, тут ужо, так сказаць, Да. кахаюць і женяцца, таму што яны выбралі адзін аднаго. А практыка гаворыць пра тое, што у каго было вялікае каханне, доўга не жывуць, 3, 4, 5, 6 гадоў і ўсё. А на Беларусі так жа не было, лічылася, што жаніцца, замуж ісці толькі з блаславення бацькоў. Вот. І не разбураць ужо тое калі ты, мястэчка самі, так сказаць, выйшла замуж, нават калі цябе сілком аддалі, то гэта не значыць, што ты можаш кахаць гэтага. Нясе свой крэст. Нельга. Да, нясе свой Як крэст. фраза Ой, Іван шмат Іванович Кирчук напісана сказал, драматургіі пра тое, што нельга, але ж адбываецца. яму сказала одна жанчына, говорить, мы не так, як цяпер, мы давіліся адным
кавалкам. Вот дал Бог мужа, вот и живи, да вічачі. Не, ну мы ж глядзім на наших бацькоў, на маіх дзятоў, яны цярпелі А адзін куды аднаго. дзенешся? Такія былі цярпялівыя Вот, і Светлана. нам наказвалі: цярпі, дзетка, Вот, цярпі. Світлана, одразу мне вспомнилася птушечка моя. Я зараз завсёды її, кажуть, узгадую. Коли не ж так от підходите, кажуть, і вже нема ніякого терпіння. Я вспоминаю, що неколи вийшла на ганок і кажу, гляжу на березу, там на самой вершине сидить некая птушка. І думаю, що вона там співає, та птушка. А вона: терпи, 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 А ви їй пісню І я зразу, і тепер многие, коли я нечто починаю жалитися, каже: Рая, птушку свою вспомни, і все, мне зрозуміло. Я зрозуміла, що Не, треба мы все терпіти. побач, мы все разом, жывёлы, мы, наше это самое асяроддзе, мы все ж побач, і птушачкі нас разумеюць, і мы іх павінны разумець, і шкадаваць, правда? Як мне падабаецца на беларусі слова шкадаваць. Не шкадаваць, ой, як мне шкада яго, не, а казалі ў народзе, у нас Жалеє, казалі: жалеєше слово глядзіце, такое. яна шкадуе яго. Любіць, значыць. Во Хорошее, як. добрае слово беларускае такое. Давайте яшчэ пра адзін такі важны складнік. У нас ёсць яшчэ некалькі хвілінак. Діяна Юрченко працавала таксама над спектаклем, і гэта заўважна, рухі сучаснай харэаграфіі яны прысутнічаюць, і гэта толькі надае яшчэ больш сэнсу і больш прыгажосці і думак. Як з Дзінай атрымалася праца? Вот так, як двух слова. Дзіна ўвогуле, яна такі чалавек, які вельмі умее працаваць з акцёрам. И с режиссером. Это что немаловажно. Да, и с режиссером. Чуе, Потому что яна ж сама режиссер, яна сама творца, яна стварае, і яна хацела б вот гэта, калі б яна ставіла, яна зрабіла б вот так, і притым гэта чытаецца ў час працэсу, но режиссер сказал, значит, я зраблю так. А яшчэ одна, это таксама вот уразила мяне, что Діяна аднойчы сказала, что говорить: я паспрабавала рабіць тут харэаграфію, А яна не лезет. а яна ў гэты спектакль просто Народная, ну, чужародная. на самой справе. Нават у вясельнай сцэне нешта яна нейкі простыя рухі давала. Пластику. Але рытмічныя там. Пластика, Пластика, толькі І пластика. все, яны пачынаюць танчыць, я Бунт, гляжу, і нейкі думаю, внутрішній божа, бунт. І божа, вось гэтая давайте пластика, прыбіраць, гэта немагчыма глядзець, гэта не тое. А потым так, таму не танцы, а вось пластика. Пластика, і пластика нараджае драматургію. Вот і А чым можна, вот, мне хочется гэта сказаць, як мне здаецца, пра што у нас спектакль. Можна сказаць? Размаўлялі. Давайте пра што спектакль. Я шмат думала, і вось мне цікава прыйшла мне. такая думка, што я скажу словамі вельмі цудоўнага паэта, які ён падыходзіць да нашага матэрыяла Арсенія Тарковскага. Ён сказаў: когда тебе придется туго, найдешь и 100 рублей, и друга, себя найти куда трудней, чем друга или 100 рублей. Вось мне здаецца, што наш спектакль – гэта пошук самога сябе. Гэта у кожнага свой шлях. Але як мы ідзем гэтым шляхам? Памыляемся, грашым, робім памылкі. І як мы з гэтага самі з сабой працуючы, вядзем разговор, размову з Богом, ідзем і выходзім ўсё ж такі куды? На шлях да чысціні, да светлага. Прабач мяне, сябра, прабач, я быў такі, не такі, які патрэбны, і гэтак далей. І вось гэта ў фінале, калі мы ўсе ідзём дарогай, будзе такі фінальны спектакль, кожны з нас нясе свой крыж, але нясе і свой свет, свой сусвет нясем, разумееце? Это цудоўна. Таму мы кожны ідзем да самога сябе. Нават пасля гэтага спектакля мы ўжо іншыя, якія працуем у гэтым спектаклі. Разумееце? Дарога на вяртанні. Дарога на вяртанне ідзе. Але патлумачце мне, калі ласка, у нас зусім мала часу засталося. Прабачце. А чаму так мала ў афішы гэтага спектаклю? Ён не кожны тыдзень, гэта ж прэм'ерны, трэба ж яго Ой. паказаць, каб усе пабачылі. Все банально просто. Вось У я нас учора захацеў паглядзець, а не змог, не трэба было. всім спектакль, ну, по-перше, спектакль в репертуаре, по-другое, мы не играли целый месяц, потому что были студенты заняты у спектакля, и они поехали у Минск Поехали сессию на создавать. сессию, Всё. вельмі проста. Зараз приезжают, вот, знову играем. Карці, зараз будзе часцей.
Павінна быць. І апошняе такое пытанне яшчэ. Ірына, пакуль няма экранізацыі «Шляхціцы зывай». Ці можам мы чакаць ад вас, што з'явіцца хуткім часе, але нейкая хаця б адна яшчэ пастаноўка па гэтым цудоўным такім творы? Вось уже тут Пятро Александрович казаў, там «Плачка», напрыклад. Целая серия, Там которая... целая Разумееце, для ваўкалака мне спатрэбіўся год. І я знайшла, пра што я хачу казаць. Таму я не адмаўляюся, што я не вярнуся зноў да гэтага аўтара, да гэтага матэрыяла, але, пэўна, не зараз. Хачу крышачку адпачнуць. Трэба знайсці рашэнне, разумееце? Каб не была другая серыя. Тут ёсць яшчэ адна, выбачайце, магчыма, так сказаць, это самае, што Іван Іванович Керчук сказаў, ваўкалак, вот гэтая сама, калі чалавек ператвараецца ў звера, гаворыць, вот гэтая гісторыя, она, у прынцыпе, вельмі і вельмі небяспечная для чалавека. Я сам, іграючы і дабавіўшы адно слово для таго, каб стварыць дынаміку, чаго у Баршчэўскага няма. Ён бягу праз пушчы, дзікія пустэчы, значыць, зубамі раздзіраючы здабычу, п'ючы кроў, а думка і пачуцці мае засталіся чалавечыя. Я ўвёў гэтыя два словы і атрымаў. Атрымаў, вот як не дзіўна. І я тады думаў, за што? А потым успомніў. Керчук сказаў, небяспечна, глядзі. З гэтым трэба быць вельмі і вельмі асцярожным. Гэта дзейнічае увогуле, так сказаць, на нейкім іншым узроўні пачынае цябе. Вот что Петро вот сказал. Это, як страшно допустить у сябе помсту и пачаць ператварацца ў звера. І перш за ўсё ты ператвараешся на ментальным узроўні. Чаму гавораць, калі чалавек забівае упершыню, то з ім адбываецца псіхафізічная змена, яго элементарна пачынае ванітаваць. І вот гэты спектакль якраз пра адваротны шлях, пра тое, якім чынам і як чалавек можа вярнуцца і стаць зноў чалавекам. Вот хочется додать про вот гэтыя тонкія такія моманты, зноў-такі сакральнасці нейкай, што не ўсё можна рушыць. Як і курганы там рушаць, як і, кажуць, грабніцы фараона і гэтак далей, што от пачалі замовы рабіць. Адну замову Ірына дала, і нешта там это, і разумеем, нешта мяне круціць, і другую нешта круціць. Пакуль знайшлі той момант, што не абавязкова ўсю замову до конца, а можна толькі абазначыць, як кажуць, крышечку, не улазіць гэта так з галавой, таму што апасная тэма. Тое ж самае Іван Іванович казаў, што калі вы будзеце чытаць замову ад ваўка, а мы чытаем такія замовы, а ваўкоў-то няма ў вас, Абярэжненька. будзе наадварот, ваўкі з'явяцца. Таму ён казаў, мяняйце хоць адно слово, выкідвайце, мяняйце, не чытайце тое, як яно на самой справе было. І вось мы тады пачалі мяняць, і яно ўсё і пайшло яшчэ лепш. Я са свайго ўласнага вопыту ведаю, што такое замова. Менавіта рэальная, прамая замова. У мяне, так сказаць, чалавек жыў у нашай вёсцы, валодаў гэтымі замовамі, што, пачынаючы з Бібліі, на пачатку было слова, што слова – это настолькі магутная штука, што вот збудаваўшы замову, можна вылечыць чалавека, а можна забіць. Забіць словам, і гэта не фігура, а гэта так ёсць. Вось і гэтыя пласты ўздымае наш спектакль. Ну вось калі зараз мы не зробім невялічкую паузу і не дадзім слова Александру Карэльману, ён зробіць замову. І нас тут не стане. І мы не хутка з вамі побачымся. Паглядзім. Мы будем глядзець. Когда наши дети станут родителями, они явно будут своим детям рассказывать о том, что вот в их времена была музыка, так музыка. Ой, детка, между нами, по временами. Короче, сегодня ехал вот под это, понимаете, даже не могу напеть. И вот я задумался, а нужно ли принудительно заставлять своих детей слушать хорошую, по вашему мнению, музыку? Это надо обсудить. Поехали. Как всегда красивой быть? Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить.
Сегодня я вез дочку в сад, и она попросила меня поставить песню «Потому-шка». Там, короче, ну прям ужас, короче. Нормальная песня. Мы пьяные, счастливые, как будто бы поют вот так, вот, знаешь, с Так, а ты издевкой видел, над папой, как ты говорится. А ты видел, как он поет? Он так и поет. Да. Хорошо, что есть телевизионная версия нашей. Да, можно посмотреть на программы. чат. Нет, там прям взрослый человек поет вот таким голосом. Мэвл очень популярный белорусский артист. Сейчас я очень рад, правда, за него, но все-таки я где-то внутри себя понимаю, что это не та музыка, которой нужно учить своих детей с детства, чтобы они потом как-то вырабатывали свой музыкальный вкус. Так это или нет? Вообще, нужно ли навязывать какой-то, по своему мнению, хороший как бы музыкальный вкус своим детям или нет? Пускай сами как-то определяются. Ну, это, знаешь, это вот история, наверное, опять-таки... Двоякая. Да, двоякая. Это то же самое, как, наверное, наши родители говорили нам, что вы тут с этими телефонами тут ходите. Да, тут как бы возьмите понятно. книжку, почитайте. Вот, нам это понятно. А вот твоя дочь едет и думает: пап, ну тут понятно, крутая песня, «Потому-шка», там все дела, все слушаем в садике, все танцуем, на утренниках танцевали. Отстань со своим Кипеловым. Не, у меня на Кто это? Кто это вообще? У меня на утреннике было «Куда идет король? Большой секрет». по-моему. Там не «Потому-шка» была. Не, ну слушайте, ну всегда прививали же дворяне своим детям, и учили они и инструмент, и танцы, и это только было доступно людям, которые имели средства. Сейчас, если отдать в школу музыкальную, не факт, что понравится твоему ребенку эта музыка, потому что он скажет: а когда я буду на скрипке «Потому-шку» играть? Слушайте, но мне не нравилось. Я ходил в музыкальную школу, и я, если честно, не догонял там, да, я не понимал, почему мне должен нравиться Моцарт или почему мне должен нравиться Шопен, и потом я пришел к тому, что мне какие-то композиторы нравятся и не нравятся. Наверное, как-то годами устанавливается, веками устанавливается хорошая музыка, хорошая литература, хорошие фильмы. Мы же все понимаем это. Ну, то есть есть же у нас понимание, что хорошее, а что плохое? Или это слишком субъективно? Ну, наверное, в семье, которые как правило, слушают дальнобойную 34, понимаешь, постоянно крутится. Что это такое? Ну, как я понимаю, это типа шофер, дальнобойщик, да? Нет, это хорошая песня. Это хорошая песня. Это хорошая песня, да, это хорошая. Я, например, да, где слушают русских шансонье. Вот, опять же, ты так считаешь, что уже это все как бы русский шансонье, как бы Ну, есть песни, которые не несут, понимаешь, не заставляют задуматься. Нет, они заставляют задуматься. Ах, Любка, Любка, Любочка, а где же твоя юбочка? Зачем же ты сняла ее вчера? Ты придумал сейчас суперхит. Что придумал? Это есть такая песня? Серьезно? Перепел. Ты придумал или нет? Да, придумал. Ну, видишь? Дети слушают песни в машине, которые слушают родители. Дети даже порой говорят: в утробе должны слушать классическую музыку, чтобы они потом вырастали. Я не знаю, вы слышите такую тему, что мамы беременные должны слушать в идеале хорошую музыку? Да, я слышал. Ну, такое было, да. Слышал, ну я вот советую. Хорошо или плохо я поступил со своей младшей дочкой, во всяком случае. Когда она родилась, у меня малышом еще была, ее укачивал. И как-то один раз по приколу, жена там все, я по приколу спел Стаса Михайлова «Журавли летят в Китай». Вот это вот. Хотела разбудить ребенка, наоборот. Нет. Она реально резко успокоилась, ну я по приколу спел. И потом я, как бы пару раз даже начинал петь, и она реально успокаивалась под эту песню. Я сам был в шоке. Сейчас же матери могут взять на вооружение. А меня мама укладывала да. под День Победы, я помню. Я тоже по Серьезно? приколу. Да, День Победы, как он был от нас далек. Я стал Алису тоже укладывать, и она реально вот успокаивалась. И а я вот про журавли... Видишь, у меня под Кипелова, да? Под какую? Я свободен? Нет. От края до края небо. От края до края. А если бы он от края до края небо в огне сгорает, потому А что... ты знаешь, моей бы мало понравилось. с таким темпом, да, вот так вот, знаешь, качать быстро. Ну, это да. Сейчас просто музыка делается не для того, чтобы стать каким-то достоянием искусства или чем-то, а для того, чтобы очень плотно попадать в аудиторию. То есть сейчас в основном распространение какого-то творчества, оно идет скорее в социальных сетях, и там все очень зависит от аудитории. То есть если твоя аудитория
допустим, там 25-34, да, то нужно в нее именно бомбить и доносить какие-то смыслы, песни, слова именно для этих людей. Этим же пользуются те, кто понимает, что детей очень много в плане 14-16 лет, 13-12 лет, которые друг другу скачивают, распространяют, рассказывают все это, снимают тиктоки, и поэтому песни снимаются четко-четко под эту аудиторию. То есть там, если проанализировать вот эти, ну, того же Мевела, да, то есть там вот если взять слова песни, то очень понимаешь сразу, почему именно вот это слово стоит здесь, почему именно такой ритм, почему, потому что вот там то, что хотят слышать эти люди. У нас там, мы ходим парой, пустые у нас карманы, ну там вкус мандарин, там вся вот эта вот именно тематика, которая... мог бы И быть они себя, ребят себя узнают, да, и Да, они считают, да. что это про них, и ассоциируют эти песни именно с собой. А тут мы такие приходим, нет, ты знаешь, вот я всю жизнь Ляписа слушал, давай-ка вот Нет, это ты послушай. слушать не будешь. И, кстати, опять-таки, да, вот возвращаясь, песня Ляписов, она тоже очень нравится моим детям, ау, мы с ними пели и на гитаре, и все, у меня 2 дочки поют эту песню. Нет, Я не знаю, детям опять- нравятся и вот эти опять- ракешные вещи. Опять-таки, я не могу сказать однозначно, это я навязал им любовь к этой песне, либо им действительно понравилось, и вот они такие вот ау-ау. Ну, мое мнение по этому вопросу, в принципе, такое сформировалось. То есть нельзя, мне кажется, запрещать детям слушать музыку, которая сейчас популярна, если она им нравится. Но и сам ты периодически должен вот так вот иногда нет-нет, а гитарку взял или там включил нормальную, на свой взгляд, на свой вкус композицию, чтобы она присутствовала в жизни ребенка. Чтобы они понимали, не только есть потомушка, Да, да. и незаботка, но есть еще другая музыка. Дать им просто право выбора. Вот, Просто вот право выбора. ты правильно. Это главное, чтобы у ребенка был выбор, чтобы он умел сравнивать. И ты должен его воспитать в таком ключе, чтобы у него было мнение действительно правильное, и которое... У нас сегодня такой клуб Добрый, образцовых папаш. Клуб, если бы еще анекдоты были, то клуб «Белый попугай». Это надо обсудить. Самое главное всегда предоставлять выбор в этом плане. Давайте давать своим детям выбор, но не очень большой. На сегодня все. Пока. Ну што ж, нам засталося толькі развітацца з нашымі цудоўнымі гасцямі. Дзякуй за шчырую размову. Я думаю, што там за апошні час самая шчырая размова атрымалася. Мы абавязкова паглядзім гэты спектакль ужывую, таму не купляйце білеты, я павінен купіць першы, потым ужо тэлегледач. Так, нагадваем, што гэта спектакль «Ваўкалак» сапраўды. І як сёння Пятро Александрович ужо сказаў, напрыканцы гэта будзе самае то. Тэатр жыў, жыве і будзе жыць. І зараз для вас выступае Раіса Сцяпановна Сцяпановна Грыбовіч. Грыбовіч. Несумнага вечара і Всяго пакуль. добрага. Песня на верш Яна Баршчэўскага «Девонька». Это моя импровизация, акапелла. Ой, чым жа твоя девонька, галоўка занята, ці ж табе не напрыкрылася чужая і хата, на каго ты спавяраеш, сваё сэрца давяраеш, не будзе тут пуці. Прывучыла ты 2 хлопцаў, як рыбак у сеці, яны ж да цябе і ўночы, і ўдзень рады прыляцеці. І ты к ім лятаеш, сваё сэрца павяраеш на вялікі смех. Прывучыла лоўчага, ён жа і стралец, і дудар быў некалі, і рускі пявец. А пявец і дудар, невялікі гаспадар, будзеш без хлеба. Полюбила садовника, полюбила,
і гэты не ў путь, дык ён жа служка гаспадарскі, асцярожна будь. Мадамай табе не быць, дзяцей табе не вучыць, ведь ты ж не ўмееш, мадамай табе не быць.